Як Лукашенко правёў свята і што за падарунак яму зрабілі чыноўнікі, якія дзіўныя навіны з'явіліся пра Міколу Статкевіча, а таксама пра што ўлады папярэджваюць няўгодных ім беларусаў. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Велікодную нядзелю Лукашенко правёў у сваім традыцыйным стылі. У суправаджэнні ахоўнікаў, чыноўнікаў і прапагандыстаў ён прыехаў у невялікую царкву, дзе залез на амвон і выступіў з прамовай. Гэтым разам такая кампанія прыехала фактычна на малую радзіму Лукашэнкі, у аграгарадок Еўдакімавічы Шклоўскага раёна. Там, у храме Миколая Цудотворцы, усё пачалося з запаленай свечкі. Моя главная задача сегодня приехать к вам в этот храм, святое место, и исполнить свое любимое действо, поставить свечку. Это самое любимое, когда я прихожу в храм, что у меня есть. Прычым Лукашенко, як звычайна, у царкве не хрысціцца, а толькі трохі кланяецца ці ўвогуле ківае галавой. Ну а тут і святар вырашыў капіраваць Лукашэнку і таксама не стаў хрысціцца, нават паставіўшы свечку. Затым жа госць залез на амвон і пачаў вяшчаць. Пачаўшы з настальгічных успамінаў пра сваю маладосць, Лукашенко працягнуў традыцыйна дрэнным абяцаннем. Всегда появляется чувство добрых воспоминаний о тех прекрасных, непростых, говорят, очень тяжело было. Но всегда у нас было тяжело и будет тяжело. Такова наша жизнь, дарованная нам Господом Богом, чтобы мы не закостенели, чтобы шевелились. Затым Лукашенко паабяцаў усім сваю дапамогу, але адразу же схамянуўся, маўляў, усім ды не усім. Все, чем могу я вам помочь, я всегда к вашим услугам, но без перебора, естественно, потому что, говорят, Беларусь маленькая, на самом деле она не такая маленькая, большая страна, и везде живут очень добрые, хорошие люди, от Гродно до Орши, і всем чем-то надо помочь. Увогуле склалася ўражанне, што гэтай прапановай дапамогі Лукашенко напалохаў сам сябе, і пасля ён працягнуў апраўдвацца і тлумачыць, што меў на ўвазе. Я как человек деревенский считаю, что помогать надо там, где надо. Как только мы начинаем помогать там, где не надо, люди становятся другими. Не хочу в этот праздничный день говорить о том, какими. Вы прекрасно знаете. Ну а перад ад'ездам Лукашенко атрымаў нечаканы падарунак. Старшыня Шклоўскага райвыканкама Сергей Барташ уручыў яму ліст, напісаны самім Лукашэнкам, калі ён узначальваў Саўгас-Гарадзец і балатаваўся ў дэпутаты. Выглядае, што ў лісце былі абяцанні маладога дэпутата выбаршчыкам, але калі Барташ пачаў іх агучваць, Лукашенко яго хуценька абсёк. Вы писали то, что превратили в жизнь. Это сохранить деревни, населенные пункты, это дать равные условия для, Я прочитал. для сельского и городского жителя. Мы не знаем, оно было напечатано в районной газете или не было напечатано, но мы там в архиве нашли за полочкой его. У лукашэнкаўцаў з'явілася новая прыдумка. Цяпер абвінавачаным па палітычных справах пагражаюць магчымай высылкай з Беларусі ў выпадку паўторнага парушэння крымінальнага кодэксу. Паводле праваабаронцаў вясны, людзей, якія цяпер знаходзяцца на стадыі апеляцыі, перад адпраўкай на хімію прымушаюць падпісаць адпаведнае абавязательства. Маўляў, яны праінфармаваныя, што за наступнае парушэнне іх могуць дэпартаваць за мяжу. Ну і ў працяг тэмы. Мікалай Статкевіч паведаміў, што адшукаўся і яго пашпарт, і дакументы, судовы прысуд і рашэнне апеляцыйнай інстанцыі. Знаходзяцца яны ў мінскім СІЗА нумар 1. Акрамя таго, беларускія ўлады выкінулі чарговы цынічны фокус, інакш гэта не назавеш, і выпісалі Статкевічу забарону на выезд з Беларусі. Асабліва здзекліва ўсё гэта выглядае, калі згадаць, што пасля вызвалення палітыка ў верасні лукашэнкаўцы самі спрабавалі прымусова дэпартаваць яго ў Літву, а калі Статкевіч прынцыпова разбурыў усе іх планы і сам вярнуўся ў Беларусь, то ў выніку атрымаў вось такую забарону. Дарэчы, акрамя выезду за мяжу, тым жа рашэннем суда, палітыку таксама забаранілі наведаваць казіно. Сваёй гісторыяй пра ўзаемадзеянне з уладай падзяліўся іншы вядомы экс-палітвязень Алесь Бяляцкі. У YouTube-перадачы «Часнок Лайф» ён згадаў, што пасля прысуджэння Нобелеўскай прэміі яму ў калонію адразу
адразу прыйшоў ліст ад дзяржаўных органаў. Прыйшоў ліст з падаткавай Першамайскага района, дзе я стаю на ўліку, і там было напісана, што мы даведаліся, што вы атрымалі Нобелевскую прэмію, як вы збіраецеся плаціць падаткі, і добра, каб вы іх выплацілі, гэтак далей. Но, адным словам, это быў адзіны афіцыйны ліст, у якім я даведаўся пра тое, што я Нобелевскі лаўрэат. Больш ніякіх папер мне не прапускалі, не казалі пра гэта. На фоне гістарычных выбараў у Венгрыі, дзе пасля 16 гадоў пры ўладзе прайграў Віктор Орбан, былы беларускі дыпламат узгадаў яго візіт да Лукашэнкі. Падрабязнасці той сустрэчы раскрыў Павел Шлюнкін, які рыхтаваў матэрыялы для перамоў. Той візіт адбыўся ў чэрвені 2020 года, на піку пандэміі COVID-19. Орбан прыехаў у Беларусь з афіцыйным візітам, фактычна, каб падтрымаць Лукашэнку напярэдадні прэзідэнцкіх выбараў. Паездка была запланаваная загадзя, і беларускія дыпламаты спадзяваліся, што праз каранавірус яе адменяць. Але гэтага не адбылося, і удзельнікаў проста прымусілі здаць тэсты перад сустрэчай. Пры гэтым на саміх перамовах ніхто ні ў венгерскай, ні ў беларускай дэлегацыі не насіў маскі. Шлюнкін адзначае, што сітуацыя выглядала сюррэалістычна, бо і Орбан, і Лукашенко гаварылі пра COVID-19 у мінулым часе, нібыта пандэмія ўжо скончылася. Так, Орбан назваў гэты візіт сваім першым замежным пасля пандэміі, а Лукашенко заявіў, што венгерскі лідар адкрыў маршрут пасля эпідэміі. Прычым тут важна разумець, што на той момант Венгрыя мела вялікае значэнне не толькі для Лукашэнкі, але і для Беларусі ў цэлым. Як тлумачыць Шлюнкін, Будапешт садзейнічаў умацаванню беларускага суверэнітэту тым, што дапамагаў змягчыць санкцыі ЕС супраць Мінска. Гэта давала МЗС Беларусі дадатковыя аргументы на карысць больш праеўрапейскага курсу і дазваляла стрымліваць уплыў прарасійскіх ястрабаў унутры сістэмы. Аднак асабістыя зносіны паміж Орбанам і Лукашэнкам не склаліся. Цытата Шлюнкіна. «Мяне здзівіла, што паміж Лукашэнкам і Орбанам не было сапраўднай іскры. Лукашенко абажае абдымкі, дакрананні, гучныя кампліменты і ўмее зачароўваць. Орбан жа нудзіўся і адказваў без асаблівага энтузіязму». Канец цытаты. Вынікі той сустрэчы і перамоваў таксама былі аніякімі. Гандаль паміж Беларусю і Венгрыяй складаў усяго толькі 255 мільёнаў даляраў. Абодва бакі абяцалі давесці яго да 500 мільёнаў, але да 2024 года ён увогуле упаў да 140. Сумесныя фармацэўтычныя праекты таксама не ўзляцелі. Венгерская авіякампанія Low-Coster Wizz Air так і не выйшла на беларускі рынак праз вета. Ну а затым у Беларусі адбыліся сфальсіфікаваныя прэзідэнцкія выбары, масавыя рэпрэсіі і вяртанне санкцый. Напрыканцы сваіх успамінаў Шлюнкін дадае яшчэ адзін цікавы факт. Тады Лукашенко падарыў Орбану футбольную цішотку з нумарам 2 на ёй. І аказалася, што падарунак быў прароцкім. Цяпер Орбан упершыню за 16 гадоў сваёй улады фінішаваў на выбарах другім. Дарэчы, цяпер Лукашенко паспяшаўся з віншаваннем апанента Орбана і трапіў у камічную сітуацыю. Кіраўнік Беларусі асабіста павіншаваў старшыню партыі ціса Петара Мадзьяра з перамогай на парламенцкіх выбарах, пажадаў яму здароўя і поспехаў, а таксама адзначыў, цытата: «Я упэўнены, што традыцыі сяброўства і ўзаемавыгаднага супрацоўніцтва, якія сфармаваліся за многія гады паміж Мінскам і Будапештам, павінны працягвацца». Канец цытаты. Ну а крыху пазней з нечакана рэзкай заявай выступіў Крэмль. Маўляў, Мадзьяра віншаваць ніхто не будзе, а Венгрыя нам больш увогуле не сябры. Вось цытата пуцінскага прэс-сакратара Дмітрыя Пяскова. «Мы недружалюбным краінам віншаванні не адпраўляем, а Венгрыя недружалюбная краіна, бо яна падтрымлівае санкцыі супраць нас». Канец цытаты. Пад Мінскам у элітнай вёсцы прадаюць дом за 2 мільёны даляраў. Бонусам да яго ідуць зорныя суседзі, спартсмены Дар'я Домрачева і Александр Глеб, а гаспадар дома загадкавы дзялок, блізкі да Віктара Шэймана. Двухпавярховы катэдж у Лапаравічах мае плошчу 500 квадратных метраў. Яго будавалі згодна з трэндамі 2019 года, і на здымках бачная ціхая раскоша, як яна ёсць. Тут вялікія пакоі, спакойныя колеры і замест пазалоты і мармуру ўсё аздабляюць дрэва і камень. Але самае цікавае – гэта асоба гаспадара. Дом за 2 мільёны 100 тысяч даляраў у пасёлку для лукашэнкаўскай эліты прадае максімальна непублічны чалавек.
34-гадовы Юрый Крук. Пра яго вядома няшмат, але з таго, што ёсць, вымалёўваецца цікавая карціна. Аказалася, што Крук працуе дырэктарам міжрэгіянальнага драбільна-сарціровачнага завода, заснавальніцай якой з'яўляецца маладая жонка Віктара Шэймана. А ў сярэдзіне 2010-х зусім юнага яшчэ Крука затрымліваў губазік. Тады яму інкрымінавалі вымагальніцтва, прымус да выплаты пазык, а таксама абарот забароненых рэчываў. Але ў выніку хлопец праслізнуў міма турмы і атрымаў усяго толькі 2 гады хіміі. Паказальная гісторыя, якая выдатна адлюстроўвае метады працы беларускай дзяржавы. Гігант беларускай малочнай прамысловасці ваўкавыскі завод «Беллакт» доўгія гады быў лідарам па вытворчасці сухога дзіцячага харчавання не толькі ў Беларусі, але і на ўсёй постсавецкай прасторы. Але ж цяпер стабільна паспяховы завод усяго за 1 год раптоўна стаў вялікім даўжніком з затаваранымі складамі і адмоўнай рэнтабельнасцю. І цяпер для разумення маштабаў. Кароткатэрміновыя даўгі «Беллакта» выраслі амаль у 7 разоў, з 15 мільёнаў да больш чым сотні мільёнаў рублёў. Грашовых сродкаў на рахунках стала менш амаль у 4 разы, а неразмеркаваны прыбытак, прасцей кажучы, назапашаная прадпрыемствам падушка, скараціўся на 30 мільёнаў рублёў. Іншымі словамі, «Беллакт» праеў усё тое, што зарабіў за некалькі апошніх гадоў. Тлумачэнне таго, што здарылася з паспяховым заводам, вельмі простае. Мажарытарным акцыянерам «Беллакта» з'яўляецца дзяржава, і яна пайшла на шокавы ў фінансавым плане эксперымент. Летам 2025 года да паспяховага прадпрыемства далучылі гродзенскі кансервавы завод. Яго балансавы кошт і складскія запасы ацанілі ў дзясяткі мільёнаў рублёў, якія дадаліся ў актывы «Беллакта», але прырост такіх актываў не павінен уводзіць у зман, таму што сам завод стаў стратным, а гарантыі, што запасы гатовай прадукцыі ператворацца ў грошы, няма. Ну а цяпер зноў рубрыка «Даўно пра вас не чулі». Удава былога міністра замежных спраў Уладзіміра Макея расказала, што яе радуе ў жыцці пасля смерці мужа. Актрыса і дырэктарка тэатра юнага гледача Вера Палякова-Макей распавяла, як трагічныя падзеі ў асабістым жыцці змянілі яе стаўленне да грошай і людзей. Пасля раптоўнай смерці мужа яна прыйшла да высновы, што замест збірання на чарговае футра варта інвеставаць у эмоцыі. Палякова адзначыла, што забяспечаная жыллём дзякуючы бацькам і мужу, таму не бачыць сэнсу ў накапленні дзеля чарговых рэчаў. Цытата. «Насамрэч, у мяне ёсць усё. Бацькі паклапаціліся, каб у мяне было жытло. Дзякуй мужу, ён таксама паклапаціўся, каб і я, і дзеці жылі нармальна ў кватэры. У нас ёсць лецішча, ёсць машына. Ну як бы вось што яшчэ? Ну на чарговае футра назапасіць, купіць?» Таксама Вера Палякова кажа, што раней яна не любіла быць адна, але цяпер сітуацыя змянілася. Цытата. «Раней я не цярпела адзіноты, а цяпер я не цярплю ўжо людзей. І вось мне трэба з'ехаць кудысьці далёка, у нейкае вельмі новае месца». Канец цытаты. Адразу 2 трагедыі адбыліся з маладымі беларусамі. У Гродні 16-гадовага падлетка, якога шукалі некалькі дзён, у выніку знайшлі нежывым. У нядзелю 12 красавіка міліцыя паведаміла, што цела 8-класніка знайшлі ў лясным масіве і крымінальная прычына смерці не разглядаецца. А ў Брэсце 18-гадовая дзяўчына сканала ад перадазіроўкі. Паводле вынікаў судова-хімічнай экспертызы у біяматэрыяле памерлай выяўлена адразу 8 розных відаў забароненых рэчываў. Калі беларускіх пенсіянерак махляры дураць прадстаўляючыся галівудскімі зоркамі, то для маладога пакалення ў іх ёсць іншы рэцэпт. Цяпер стала вядома, што 25-гадовая мінчанка дзеля сустрэчы са знакамітым карэйскім спеваком узяла крэдыт і перавяла куміру 35 000 беларускіх рублёў. Прычым на гэтым гісторыя не скончылася, бо па просьбе ашуканцаў іх даверлівая ахвяра асобна адпраўляла грошы нібыта на падрыхтоўку дакументаў для візіту артыста ў Беларусь, афармленне медыцынскай страхоўкі і іншыя выдаткі. Ну а пасля выканання ўсіх умоў махляры проста перасталі выходзіць на сувязь. Паводле афіцыйных даных беларускай міліцыі, толькі за першыя 3 месяцы гэтага года зафіксавалі ажно 2500 кіберзлачынстваў. Гэта як апрацоўка людзей махлярамі, так і фэйкавыя старонкі крамаў, прадаўцоў у сацыяльных сетках і несапраўдныя аб'явы пра арэнду жылля. Вось такія навіны панядзелка. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. І, канешне,
Чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы заўтра.